не цураецца феміністак і адкрытых прадстаўнікоў ЛГБТК. Базар бітвы палов, мабыць, лінолеум з ламінатам бароліся, што не знаю. Балюча бачыць, што гэта вераць. То бок ужо ўсё мяняецца, а мы па-ранейшаму талдычым адно і тое ж. Сэр'ю. Рознасць гэта тое, што робіць наш свет лепшым, гэта тое, што развівае, безумоўна. Мне здаецца, што нам ёсць куды расці. Я кажу, гульня ў доўгу. Выехалі ў міграцыю не толькі мы, але і праблема хатняга гвалту выехала, і праблема сексуалізаванага гвалту, і праблема харасменту. Аж холодна становіцца. Вітаю, з вами Кацярына, і падкаст «Вясна прыйдзе» вяртаецца з новым сезонам, які называецца «Жанчыны ў праваабароне». Мы будзем запрашаць праваабаронак і гутарыць з імі пра іх дзейнасць, у тым ліку ў вымушанай эміграцыі. І першая госця ў нас Наста Базар. Добрый дзень, мяне завуць Наста Базар. Я праваабаронца, працую ў сферы правоў жанчын, правоў ЛГБТК і іншых уразлівых груп. Я фем-квір-актывістка, стваральніца і піар-менеджерка сацыяльных праектаў. А яшчэ Наста Базар лаўрэатка прэміі праваабаронца года 2024. Яна нядаўна была ў ААН, каб данесці там важныя моманты, звязаныя з правамі жанчын у Беларусі. І пра ўсё гэта, а яшчэ пра тэму харасмента, мы і паразмаўлялі з Настай, таму запрашаю да прыслухоўвання. Я хочу вось з чаго пачаць, Наста. Калі я першы раз цябе ўбачыла, папраў мяне, можа я памылюся з часам, але гэта было, можа быць, у 2017-2018 годзе. Была жывая бібліятэка. Для тых, хто гэта не ведае гэты фармат, гэта такі сацыяльны фармат, дзе людзі выступаюць у якасці кніг, а іншыя людзі прыходзяць іх чытаць, то бок даведаюцца пра іх досвед. І вось ты там выступала. Это было ў Лафай, зараз ён, калі я чула, закрыты, на Кастрычніцкай, карацей, у Менску. Вось. Можаш успомніць гэтыя часы? Яны былі. Такі давно не пыталі ў мяне нічога да 20-го году. Так, я была жывой кнігай у жывой бібліятэцы не раз. Мне вельмі падабаўся гэты фармат. Дзякуй вялікі за тое, што была такая жывая бібліятэка, што яны рабілі. Я сама слухала таксама іншыя кнігі. Не памятаю на канкрэтна, якую там таме была, але звычайная была альбо пра нефармальную адукацыю, таму што гэта было для мяне вельмі блізка. Я паспела арганізаваць 3 канферэнцыі рэспубліканскія па нефармальнай адукацыі ў Беларусі, тому што мае дзеці хомскулілі, і у прынцыпе у нас была такая вельмі крэпкая тусоўка такой нефармальнай адукацыі, сямей, якія прытрымліваліся гэтага накірунку адукацыі. І вось, таксама я была жывой кнігай па гендэрна-нейтральнаму выхаванню дзяцей. У прынцыпе, што і дагэтуль я бачу ў гэтым сэнс, але тады гэта было такі прям вау, і прям шмат супраціву сустракала. І таксама, мабыць, адзін раз я была нават кнігай па хатніх родах, бо я нараджала дзяцей дома, не ў радзільні. І, так, дзялілася досведам. Добрыя такія часы былі, да, цікавыя. Я памятаю, што гэта было пра гендэрна-нейтральнае выхаванне. Вось я тады прыйшла, і там было вельмі-вельмі шмат людзей. Я з такім, трохі ностальгічна ўспамінаю гэтыя часы, але яны скончыліся, але жывая бібліятэка працягваецца ў іншых гарадах, у Вільні, праз іншыя гэта арганізацыі іншыя. Вось. Неяк я сумна сказала, што яны скончыліся. Я думаю, нічога не скончылася, і зараз мы працягнем пра сённяшнюю дзейнасць. Вось. І што? І мы зараз размаўляем, калі ты, Наста, нядаўна вярнулася з Жэневы, з ААН, з офіса, ці як гэта правільна сказаць, бюро Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, будынку. Так, мы былі прямо у будынку ААН. Это быў такі вельмі цікавы досвед, і, шчыра кажучы, атрымалася як. НДА сектор, безумоўна, разгромлены ў Беларусі, але зразумела, што большасць працягвае працу, і у тым ліку арганізацыі, якія дапамагалі жанчынам у сітуацыі хатняга гвалту ў Беларусі, яны працягваюць сваю працу за мяжой. І вясной былога году адна з каліжанак прапанавала зрабіць такую кааліцыю жаночых арганізацый, якія аказваюць сэрвісную дапамогу жанчынам у сітуацыі хатняга гвалту, каб разам напісаць ценевую справаздачу. Таму што сітуацыя з хатнім гвалтам, яўна ў Беларусі пагаршаецца, усе дадзеныя скрытыя, немагчыма паглядзець статыстыку, але зразумела, што калі ўзровень гвалту агулам настолькі вырас, то хатні гвалт не
не аб мяне гэтая тэма. Вось, таму мы сабраліся, так, арганізацыі, ініцыятывы, асобныя актывісткі, такія як я, таму што ў мяне няма ні арганізацыі, ні ініцыятывы, я сама па сабе, і напісалі вось гэту ценевую справаздачу, паехалі з ёй у Жэневу. Вось, і аказалася, што яе трэба прэзентаваць шчыра, мабыць, больш, не ведаю, у падзяку да калежанак, якія арганізавалі, таму што толькі я і яшчэ адна калежанка як бы пагадзіліся быць публічнымі ў гэтай ўсёй гісторыі. Вось, і так, і ўрэшце гэта было вось гэтыя 2 хвіліны на прэзентацыю з ценевой справаздачы па-ангельску. Я хвалявалася, аказалася, што трэба было ўключаць мікрафон, я думала, ён сам уключыцца, я згубіла яшчэ 15 секунд. Вось, але, ну, гэта такі досвед класны. Адзінае, ведаеш, што сумна тое, што я, мабыць, толькі калі вярнулася, зразумела ўвогуле маштаб гэтай падзеі, то бок такая колькасць падзей за апошнія 4 гады адбылася, што трошку вось збіўся гэты, ведаеш, не ведаю, тое, што адказвае за адчуванне ўзроўня ўвогуле падзей. Трошку яно так усё прыраўнялася, таму не тое, каб там было шмат эмоцый, што, з чым я з'ехала. Я зараз ужо кажу ад сябе, таму што калі мы вярнуліся, я казала ад кааліцыі. Вось тут важна сказаць, што зараз я буду ўжо казаць ад сябе, таму што ад кааліцыі казала тое, што мы агулам дамовіліся, так, нашу нейкую пазіцыю. Але ад сябе я хочу сказаць, што мне было трошку сумна зразумець, што, магчыма, наступная справаздача будзе праз 9 год, ну, таму што зараз Беларусь першыню за 9 год справаздачылася. І, мажліва, яна будзе ўжо не ад той улады, якая ёсць, а можа быць нават і ад новай улады, якая называе сябе прадэмакратычнай. І гэта не адмяняе таго, што мы прыедзем з ценевой справаздачай. Проста таму што, на жаль, як і заўжды, дагэтуль ёсць вось гэтая пазіцыя зараз не да гэтага. Жанчыны, ЛГБТК, людзі старэйшага ўзросту, людзі з інваліднасцю. Заўсёды падчас крызіса ўразлівыя групы цярпяць яшчэ больш, і часцей за ўсё іх ставяць на апотым. І калі яшчэ было б цікава пагаварыць з калежанкамі, калегамі з іншых сфер, напрыклад, вось з тымі, хто працуе з людзьмі з інваліднасцю, з тымі, хто працуе з людзьмі старэйшага ўзросту. Але, прынамсі, за ЛГБТК-камьюніці і фем-камьюніці я магу сказаць, што гэта проста тое, што мы чуем 4 гады зараз не да гэтага. Давайце спачатку пабудуем эканоміку, не зусім зразумела, дзе мы ў выгнанні, а потым мы будзем, значыць, разбірацца. І вось гэта заўсёды так, а потым мы разбярэмся, а як бы яно так не спрацуе, пакуль не будзе уключанасці ў працэсы, у тым ліку зменаў розных груп людзей, мы гэтыя змены не пабудуем. Таму я з'ехала з разуменнем, чаму гэта важна. З аднаго боку, для мяне гэта быў нязвыклы вельмі вопыт, таму што я ўсё-такі люблю рабіць такія падзеі, альбо івенты, альбо нейкія інфакампаніі, якія тут і цяпер, і яны тут і цяпер нешта ўжо мяняюць. Там, не ведаю, стала публічна вядома, напрыклад, пра сітуацыю харасмента ў грамадзянскай супольнасці, ў міграцыі. Альбо стала, альбо марафон, да, сабралі на палізнявольных. То бок нейкае дзеянне, ёсць нейкі вынік, вось тут і цяпер, і, ну, і рухаемся далей. А вось гэта такая гульня ў вельмі доўгую, і я разумею, што гэта важна, і важна кожны раз прыязджаць, нават калі, ну, это як іншы позірк на тую самую праблему, нават калі ў нас будуць змены насамрэч і ў гэтых пытаннях, у пытаннях адносна дыскрымінацыі жанчын, у Беларусі ўсё роўна варта будзе як бы разглядаць розныя погляды на гэтую праблему. Дзякую. Хочу яшчэ раз вярнуцца да таго моманта, пакуль ты яшчэ не з'ехала з ААН, і крышка растлумач нашым слухачам, што гэта такое. Справа ў тым, што Беларусь, не гледзячы ні на што, як дзяржава, падпісала шэраг канвенцый, якія звязаныя з правамі чалавека. І сярод іх канвенцыя па ліквідацыі ўсіх форм дыскрымінацыі ў адносінах да жанчын. І ёсць камітэт, які суадносна называецца КЛДЖ, скарочана, ці СІДО па-ангельску. І Беларусь, вось як ты Наста сказала, першы раз за 9 гадоў справаздачылася як дзяржава-удзельніца канвенцыі, справаздачылася перад камітэтам ААН. Вось. І часта, можа, амаль заўсёды, это не толькі датычна Беларусі, але і больш дэмакратычных краін, ну, не больш, а дэмакратычных краін. Ёсць ценявыя альтэрнатыўныя справаздачы, якія пасылае грамадзянская супольнасць. І гэта іншы бок, іншае меркаванне часта там крытыкуюцца дзеянні дзяржавы, і гэта дазваляе прыйсці агулам да асвятлення сітуацыі больш глыбока. І гэта яшчэ таксама момант, калі ты можаш сустрэцца з афіцыйнымі ўладамі Беларусі ўжывую, то бок на пасяджэнні. Можаш успомніць вось гэтыя канкрэтныя тэхнічна-бытавыя моманты, як гэта было?
Ты бачила Ларису Бельскую, постпреда, постоянная представительница Беларуси в Женеве при АН. Я спадзяюсь, я правильно назвала ее регалії. Вось. Слухай, было дзіўнае адчуванне, таму што я разумею, што мы ўсе людзі, па-першае, па-другое, асабліва мне было трошку дзіўна слухаць жанчын, таму што як сама гаспадарыня Бельская сказала пра тое, што у нас няма дыскрымінацыі, таму што вось я, напрыклад, займаю высокую пасаду. Я ўпэўнена, што гэта вельмі непроста для яе таксама, таму што і ў Беларусі, і давай будзем шчырымі, і ў грамадзянскай супольнасці, у апазіцыйнай частцы беларускага народа, так? Мы вельмі доўга жылі ў сістэме вось гэтай іерархіі, патрыархату, і жанчыне прабіцца зараз таксама ў палітыцы, нават у апазіцыйнай палітыцы. Я ведаю, я бачу, як жанчынам непроста. Яно выглядае, што там КР дадалі, такое слово недобрае, дадалі колькасць месцаў для жанчын, да, там гендерныя квоты, з якімі, па-першае, скрыпам яны праходзілі. Па-другое, нібыта візуальна нешта робіцца, але па факту, я ведаю, што жанчыне шмат цяжэй, на жаль, паўсюль, і ў працы, і ў карпарацыях, і на фірмах, і ў палітыцы. Таму я ўпэўнена, што вось гэтым удзельніцам камісіі дзяржаўнай, дэлегацыі дзяржаўнай, так, што ім таксама непроста. Я ўпэўнена, што ім прыходзіцца прыкладаць шмат больш намаганняў, чым мужчынам, каб утрымліваць гэтую пазіцыю, каб быць на гэтай пазіцыі. Таму мне асабліва з-за гэтага было сумна адчуць некаторыя рэчы, калі яны казалі, наколькі ўсё цудоўна, наколькі няма дыскрымінацыі жанчын, наколькі... І балюча было бачыць, што, мне здаецца, яны вераць у гэта. Яны вераць у тое, што няма, што розніца ў заробках, яны прызнаюць, што розніца 25% у заробках ёсць паміж мужчынамі і жанчынамі, але яны гэта тлумачаць тым, што жанчыны выбіраюць больш лёгкую працу, альбо жанчыны ідуць не на поўны працоўны дзень. Але чаму так? Чаму жанчыны выбіраюць больш лёгкую працу? Чаму гэта статыстыка, дарэчы, афіцыйная, мне здаецца, ці не 19-го года, ці пасля адразу 20-го, што 83% жанчын, якія працуюць у сферы медыцыны, усе разам атрымліваюць такую ж колькасць грошай, як 17% мужчын, якія працуюць у сістэме здравааховы. Чаму? Таму што мужчыны займаюць пасады галоўных дактароў, бальніц, хірургаў, то бок вельмі высокакваліфіцыраваныя дарагія прафесіі займаюць мужчыны. І можна, канешне, спіхнуць адказнасць на жанчыну і сказаць, што жанчыны выбралі. Але чаму жанчыны выбіраюць такія прафесіі? Ці ёсць у іх мажлівасць выбару? Таксама пра забароненыя прафесіі, ёсць чаму павучыцца, ведаеш, як яны адказваюць, таму што яны ні разу не сказалі фразу «забароненая прафесія». Яны казалі, што ў нас ёсць прафесіі, на якіх нельга працаваць жанчынам. І яны не скрываюць, што гэта прафесіі, якія шкодзяць рэпрадуктыўнай сістэме. І для іх гэта абсалютна, раўно клопат пра жанчыну, для іх гэта абсалютна не з'яўляецца раўно таму, што жанчыне проста не даюць выбара. За жанчыну вырашаюць, яна павінна хацець нараджаць. Яна павінна па-за ўсім спачатку падумаць, дакладней нават не жанчына, а за яе дзяржава падумала пра тое, што трэба захаваць рэпрадуктыўную, сістэму жанчыны, а потым ужо яна будзе выбіраць. Пры гэтым, напрыклад, ніхто не кажа пра рэпрадуктыўную сістэму мужчын. А ёсць прафесіі, якія шкодныя для мужчын, для рэпрадуктыўнай сістэмы, напрыклад, павары. Як аказалася, з-за таго, што яны працуюць увесь час, іх геніталіі на ўзроўні вось гэтых печак, яны пераграюцца, і ў іх насамрэч ёсць праблемы з рэпрадуктыўнай функцыяй. Пра гэта чамусьці ніхто не кажа. Але вось што жанчыны павінны быць у першую чаргу маці, яны самі пра гэта казалі, што ў жанчыны ёсць функцыя, у першую чаргу жанчына-маць. Яны так гэта і казалі, гэта цытата. Таму яны, балюча бачаць, што яны ў гэта вераць. Яны кажуць пра гэта як пра тое, што чаму толькі там было пытанне ад камітэта, чаму толькі 23% жанчын выбіраюць у вышэйшых установах тэхнічныя, больш тэхнічныя сферы, і вось так склалася. Адказ быў вось так склалася. Што уся адказнасць зноў пераносіцца на жанчын, што гэта жанчыны не хочуць, жанчыны, значыць, выбіраюць больш лёгкую працу, жанчыны, а з імі ўсё ў парадку, дыскрымінацыі няма, але ніхто не глядзіць на прычыны, чаму так адбываецца. Вось гэта сумна. Вось агулам, другое, я казала, што я безумоўна разумею, што яны таксама, людзі, і таксама яны маюць такія эмоцыі, як перажываць, хвалявацца і так далей, але, некаторыя рэчы былі так трошку несуразны. Напрыклад, фраза «сохранить на этапе плода жизнь ребенку», гэта нават з пункту гледжання, мне здаецца,
медыцынская як бы фраза так сабе гучыць. І мне было месцамі так непрыемна, жахліва, і калі прыпляталі іншыя краіны, мне здаецца, яны прыплялі нават нейкія афрыканскія краіны ў пытаннях студэнтаў, што значыць студэнтаў лягчэй за ўсё вывесці на вуліцу, напрыклад, як недзе. І я разумею, што нават удзельніцы камісіі камітэта па ліквідацыі і вось тыя прадстаўнікі НДА абсалютна розных іншых краін, былі моманты, калі было бачна, што ім цяжка стрымаць смех. То бок это настолькі зразумела, што гэта проста... я ўжо не кажу пра такія рэчы, пра несуразіцу, калі яны прыводзілі нейкае даследаванне, якое яны рабілі па дыскрымінацыі, што значыць дыскрымінацыю у нас ніхто там не адчувае, асабліва мяне як прадстаўніцу ЛГБТК, як адкрытую лесбійку, мне, канешне, пасмяшыла тое, што 0,1% людзей адчуваюць дыскрымінацыю з пункту гледжання сексуальнай арыентацыі. Прымаючы ўдзел у тым ліку ў стварэнні дакладу прававой ініцыятыве па ціску на ЛГБТК супольнасць, якая хваля, яшчэ адна чарговая хваля была ў верасні былога года. Ведаючы, у якім стане ўвогуле зараз мае калежанкі, калегі з ЛГБТК арганізацый, якія займаліся эвакуацыяй ЛГБТК людзей, я не магу сказаць, што гэта праўда, што там такой дыскрымінацыі няма. Таксама яны схлусілі, таму што яны сказалі, што было пытанне па вось гэтаму. Я юрыдычна не хачу неправильно сказаць тое, што пра парнаграфію. Памятаеш, гэта ўвогуле Міністэрства культуры? Да, это інструкцыя Міністэрства культуры. Абазначэнне парнаграфіі. Так, абазначэнне парнаграфіі вось у весну былога года туды ўвялі таксама падпункт, это нетрадыцыйныя аднашэнні, значыць, і там нараду з педафіліі, заафіліі, некрафіліі. Просто як это можна ў адзін радок ставіць? Не кажучы пра тое, што нетрадыцыйныя аднашэнні, гэта ёсць hate speech, таму што значыць нетрадыцыйныя стасункі. Тым не менш, было пытанне, што гэта у тым ліку можа выкарыстоўвацца як ціск на ЛГБТК людзей, на што дэлегацыя беларуская сказала, што не, гэта проста пра аналіз кантэнту. І гэта няправда, таму што, вядома, 2 кейса, калі была заведзена крымінальная справа на 2 трансгендерных персон за фотаздымак, які не ўключаў сябе нічога парнаграфічнага. Проста ведаючы, што на фотаздымку трансгендерная персона, яны вырашылі, што гэта парнаграфія. Таму сумна, што я магу сказаць, толькі сум. Ёсць трошку такі, ведаеш, вось это, я кажу, гульня ў доўгую, то бок прыйшло разуменне, што гэта нічога не памяняе, таму што мы ведаем, што это камітэт па ліквідацыі дыскрымінацыі, яны пішуць рэкамендацыі краіне. Ці выканае краіна гэтай рэкамендацыі, ці не, это ўжо на выбар краіны, што, канешне, краіна выбірае не рабіць. Беларусь. Так, Беларусь. Прыслухацца ці не, мне не падалося, што... Таму што ў фармуліроўках пытанняў ад камітэта былі закладзеныя праблемы. Так? Вось як я зараз сказала, там, пра ціск на ЛГБТК людзей, пра выбар прафесій, пра абмежаванне рынку працы. Для мяне таксама было цікава, напрыклад, таму што вось наколькі менталітэт розны. Напрыклад, якраз такі прадстаўніцы камітэту, яны задалі пытанне, што чаму у нас ёсць розніца ўзроста выхада на пенсію, што гэта абмежаванне жанчын да рынку працы. У той час, як у Беларусі, часцей гэта будзе разглядацца як прывілегія, што жанчыны раней заходзяць на пенсію. І я, напрыклад, таксама не разглядала гэтае пытанне як абмежаванне. Мне здаецца, што наадварот большасць чакае, калі ж яны ўжо выйдуць на пенсію. Это маё такое ўражанне было, пакуль я жыла ў Беларусі. Але гэта насамрэч з'яўляецца ў тым ліку абмежаваннем, таму што, нягледзячы на адказ дэлегацыі, што гэта не абмяжоўвае жанчыну, яна можа застацца, гэта не так. Калі чалавек дасягае пенсійнага ўзросту, ёй ці яму вельмі цяжка застацца на працы і мець такую ж самую працу, як яны мелі да пенсіі. Таму, у любым разе такія сустрэчы вельмі карысныя, вельмі патрэбныя для таго, каб пашыраць досвед, дзяліцца досведам іншых краін, слухаць, як у іншых краінах, так? І, безумоўна, каб нешта мяняць, адзінае, што не факт, што это зменіцца, таму мне таксама першы дзень прям быў такое трошку расчараванне, дык, а што мы робім, калі гэта нічога не зменіць па факту, вось у тут і цяпер. Але калі мы не будзем казаць, які ёсць насамрэч, тады не будзе нават гэтага альтэрнатыўнага погляду, тады ўвогуле будзе прымацца за чыстую манету ўсё, што кажацца, і тым больш нічога не будзе мяняцца. Так, я таксама глядзела гэтую справаздачу, трансляцыю, яе можна паглядзець на веб-тэлебачанні сайта ААН, доўжыцца яна ў 2 частках, доўжыцца 5 гадзін, і кожны можа паглядзець заўсёды, яна там захавалася назаўсёды. Кожны можна паглядзець у расейскім перакладзе, это адзін з афіцыйных моваў ААН, і зрабіць сваю выснову, можа быць, меркаванне.
вось насамрэч там даволі было цікава, як ты слушна сказала, члены камітэта у сваіх пытаннях яны насамрэч казалі пра Беларусь больш, пра праблему Беларусі, чым сама дэлегацыя Беларусі, конечно же. І уздымалі, напрыклад, яны кажуць штосьці пра тое, што мы апрасілі 11 студэнтаў і выкладчыкаў, і 9 з іх былі арыштаваныя за мітынгі. Што гэта такое? У вас ёсць рэпрэсіі ў дачыненні да пратэстуючых, напрыклад. Ну, вось, такое было. Вось таксама цікава, што дэлегацыя Беларусі з аднаго боку ускладае ўсю адказнасць на жанчын, як ты казала, што яны менш зарабляюць, а з іншага боку яна не ускладае адказнасць на іншыя групы ў іншых сітуацыях, напрыклад, на студэнтаў, якія чамусьці выходзяць на пратэсты, таму што ў іх разуменні іх нехта абавязкова вывеў туды. А самі яны як бы не захацелі, свабодай меркавання карыстацца. Вось. Так, я хацела сказаць якраз пра студэнтаў. Мне здаецца, яшчэ нейкія былі факты, прыведзеныя камітэтам, на што дэлегацыя абсалютна спакойна сказалі, што нам невядомы гэтыя факты, пакажыце нам гэтае даследаванне. То бок, зразумела, што камітэт па ліквідацыі дыскрымінацыі казалі пра тыя даследаванні, апытанні, якія зроблены ўжо часцей за ўсё праваабаронкамі ў выгнанні і з людзьмі, якія ў выгнанні, на якіх заведзеныя крымінальныя справы у тым ліку. І таму яны часта не публічныя альбо ананімныя. Вось, але дзякуючы таму, што у арганізацыі, якія робяць гэтыя даследаванні, робяць гэтыя пытанні, ёсць ужо нейкі аўтарытэт, таму што гэта ўсе арганізацыі, якія даўно працавалі ў Беларусі, то зразумела, што да іх у міжнароднай супольнасці ёсць давер. Але якby тут такая гульня, ведаеш, як у адвакацыю, да? Типа, мы не бачылі гэтага, а дзе вы гэта ўбачылі? А пакажыце нам, а тады мы разгледзім. І ўсё, і пытанне здымаецца. І таксама тое самае было з пытаннем палізняволеных. Мне здаецца, за 5 гадзін якраз уздымалася ці не 5 разоў пытанне. Было сказана камітэтам менавіта слова палізняволеныя. Мне здаецца, што дэлегацыя ні разу наўпрост не адказала, і так і сказала, што у прынцыпе у нас няма палізняволеных. Як і з НДА-сектарам была цытата, што не, у нас не ліквідаваны НДА-сектар, а НДА-сектар прымаў у нас у 2020 годзе, значыць, па меркаванню дэлегацыі з Беларусі была спроба захопу ўлады, і НДА-сектар прыняў актыўны ўдзел, і лідары НДА панеслі, значыць, пакаранне, і таму НДА ліквідаваны, але калі ласка, прыязджайце, рэгіструйце, увага пад узнаваемым знакам. Што значыць пад узнаваемым знакам, я не ведаю. Таксама яны апелировали да таго, што ёсць 15 арганізацый, якія працуюць з жанчынамі. Нам невядомы гэты 15 арганізацый, нам толькі некаторыя з іх вядомы. Яны самі называлі, мабыць, двойчы ці тройчы. Сярод іх это Беларускі саюз жанчын, які мы ведаем, што даволі праўласны, а таксама Матуля і Пакров. А гэта две рэлігійныя арганізацыі. І як бы не маю нічога супраць, шчыра кажучы, асабліва жывучы ў даволі рэлігійнай Польшчы. Вось, не маю супраць таго, каб нейкія рэлігійныя арганізацыі дапамагалі жанчынам, безумоўна. Пытанне толькі, як яны дапамагаюць, тому што для мяне там першасна ўсё-такі не тое, што яны рэлігійныя, а тое, што яны таксама праўласныя. І як бы астатнія 12 у мне пытанне, што гэта за арганізацыі жаночыя. Па-першае, па-другое, да 2020 года іх было стабільна мінімум 30. І гэта таксама паказнік, што на палову зменшылася, як бы, а вы кажаце, што у нас все добра, у нас все працуе. Таксама яны сказалі пра тое, што яны не бачаць мэт, не бачаць патрэбы ў фарміраванні незалежнага НДА-сектару, і што хапае структуры, якія вырашаюць пытанні, у прыватнасці яны праводзілі, я так разумею, гэта нейкія, мажліва, навабуды, а можа быць, гэта і было да 2020 года нейкія нацыянальныя камісіі, што ёсць нацыянальная камісія па пытанням людзей з інваліднасцю, нацыянальная камісія па пытанням там правоў дзяцей, там нешта яшчэ, то бок гэта праўласныя такія структуры, і як бы па іх меркаванню гэтага дастаткова для таго, каб функцыянавала грамадства. Праваабаронца года. Ты, Наста, стала ёю у 2024 годзе. Это было недавно. Ад моманту запісу гэтага падкаста прайшло 3 месяцы. Мабыць, ты ўжо свыклася з гэтай ролі. Ці не? Распавядзі, як табе адчуваецца гэта. А вось, шчыра кажучы, не адчуваецца. Я вось не адчула, каб нешта это змяніла, але сам факт, безумоўна, для мяне вельмі важны. Я ведаю, што да гэтай намінацыі, да гэтай увогуле вось гэтага прызначэння ёсць розныя, як бы, па-рознаму адносяцца ў тым ліку і
праваабарончай арганізацыі, нехта гэта як бы ўспрымае ўсур'ёз, нехта кажа, што не. Для мяне паказнік быў вельмі важны. Чаму для мяне гэта было важна? Таму што я паглядзела сайт, паглядзела лаўрэатак, вось пачынаючы з якога 2008 году. Дарэчы, у першым самым якраз такі мой стрычны брат быў журналістам году, так. І я перагледзела ўсіх. Мажліва, я не ведаю дакладна працу ўсіх, хто былі лаўрэаткамі. Мажліва, нехта з жанчын займаліся у тым ліку жаночымі пытаннямі правоў жанчыны, да? Але я не пабачыла там ні адной жанчыны, якая вось пазіцыянуе сябе як феміністка, і я не пабачыла там нікога з ЛГБТК-супольнасці. Прынамсі, адкрытых. Я не магу гарантаваць, што там усе лаўрэаты заўсёды былі толькі гетара-людзі, так? Таму што я не ведаю, але прынамсі адкрытых ЛГБТК-прадстаўнікоў прадстаўніцтва не было. І з гэтага пункту гледжання для мяне, мяне парадавала гэта, таму што калі пачалі пісаць там, што вось ёсць лонг-ліст, і я ў яго ўвайшла, безумоўна, гэта, для мяне важна, што ў праваабарончай супольнасці, якая таксама грае па правілах, у тым ліку патрыархата, бо мы ўсе адтуль выйшлі, да, і ўсе выраслі ў гэтай сістэме. Мне важна, што пачалі заўважаць і пачалі станавіцца бачнымі ў тым ліку жанчыны, якія працуюць над правамі жанчын, да, альбо там ЛГБТК. Вось. Таксама важна, што ў лонг-ліст увайшло яшчэ, калі казаць пра вось намінацыю падзея ці там акцыя, вось кампанія, вайшла «Хопіць гвалціць» і, здаецца, асобна нават марш па Лізе, марш памяці Лізы. І гэта таксама вельмі важна, таму што марш ініцыявала я, але мы рабілі яго вялікай колькасцю беларускіх феміністак, польскіх і украінскіх разам. А «Хопіць гвалціць» гэта мой хэштэг, які я запусціла, і мне, было як бы удвая прыемна, што ўсё-такі гэта атрымалася надаць такую публічнасць гэтай праблеме гвалту, як хатняга, так і сексуалізаванага, што гэта вось настолькі было бачна, што гэта не магло прайсці незаўважным. Вось, калі я патрапіла ў шорт-ліст, так, для мяне гэта было вельмі так хвалююча, і мне, гэта ўжо для мяне было такім, ведаеш, я не хачу казаць дасягненнем, для мяне проста это быў вельмі важны факт, што беларуская праваабарончая супольнасць нарэшце, як бы, мне хочется сказать, не цураецца феміністак і адкрытых прадстаўнікоў ЛГБТК. Канешне, на гэтае слова я ўпэўнена, што шмат хто зараз можа мне парыраваць і казаць, не, мы заўсёды там вас падтрымлівалі, але факт застаецца фактам, лаўрэатак не было такіх дагэтуль. І вось гэты факт, то бок тут для мяне важна не столькі маё імя, колькі тое, што я феміністка і лесбійка. Пры гэтым я не магу не сказаць, я пра гэта ні разу не казала, дарэчы, шчыра кажучы, такая, што змянілася, нічога не змянілася, як бы не тое, каб пра мяне гэта пыталі да цябе шчыра, але я не казала пра гэта, не пісала, і ўвогуле я потым зайшла ў цень, пра гэта таксама можам пагаварыць, гэта было пасля дакладу пра харасмент, таму што мне здалося, што ён настолькі незаўважным прайшоў, што, мяне проста трошку ненадоўга, але апусціліся рукі з пытаннем, а што з гэтым рабіць, вось, таму што праблема ёсць, а, як бы яе проста, усе зрабілі выгляд, што яе няма, і ніхто пра гэта не кажа, і я такая сыграла вось эту ролю, ведаеш, там, а я вам зараз раскажу, а ўсе такі, не, чакай, зараз не да гэтага. Вось, і я не казала пра гэта, але насамрэч мне было дыскамфортна, таму што мяне называлі з наступнымі словамі. Мы паказалі, што мы ўжо ў Еўропе, і мы зрабілі еўрапейскі выбар. Наста базар. І гэта было, вось, у момант узнагароды. Зразумела, што, класна, ведаеш, калі б была б магчымасць падумаць, а што падказаць. Гэта жахліва. У сэнсе, мы праваабарончай супольнасцю паказалі, што мы за еўрапейскі выбар, таму што выйграла лесбійка? Сур'ёзна? Я выйграла, таму што я лесбійка? Ці я выйграла, таму што я зрабіла шмат? Для мяне вось гэтая фраза, я тады не зрэагавала, але для мяне яна была дыскрымінуючай. І для мяне гэта было такое кшталту, можам паставіць галачку, да, і зноў там з 8-го года, это колькі ўжо амаль атрымліваецца 16 год, да, то наступны 16 год можам уже тады ЛГБТК не прызначаць на праваабаронцаў і праваабаронак. Што это была за фраза? Мне трошку было сорамна. Таму што это праваабарончая супольнасць. Гэта хейт-спіч, гэта дыскрымінацыя. Я не зразумела гэтую фразу. Мы зрабілі еўрапейскі выбар. Чаму? Таму што я лесбійка. У сэнсе. У момант узнагароды, калі адкрывалась каперта з імём, калі вось убачылі імя, сказалі, што яшчэ не назваўшы мяне, сказалі, што гэтай узнагародай, гэтым лаўрэацтвам мы паказалі, што мы ўжо ў Еўропе, што мы зрабілі еўрапейскі выбар. Наста базар. Як можна гэтую фразу інтэрпрэтыраваць інакш? Ці сказалі б гэтую фразу, калі б выйграла не я, а другія намінанты, намінант-намінантка? Не сказалі б.
тады атрымліваецца уся іншая праваабарона, гэта яна не паказвае, што мы зрабілі еўрапейскі выбар. А што паказвае? Тое, што я феміністка і лесбійка? Ну, сур'ёзна, мне здаецца, што да, нам ёсць куды расці. Вось, таму такія трошку змешаныя пачуцці. Я б не сказала, што неяк это адбілася. Я, безумоўна, удзячна ўсім, хто віншавалі, усім, для каго это важна. І я паўтаруся, што для мяне, безумоўна, важна, што гэта я, што гэта маё імя. Я не буду там зараз там, ой, дзякую усім вялікі, там, эта шапка не мая. Нет, шапка мая. Гэта я зрабіла, але для мяне не менш важным вось сам факт, што гэта жанчына, якая займаецца правамі жанчын, якая называе сябе феміністкай, і што гэта прадстаўніца ЛГБТК адкрытая. Вось гэты факт для мяне вельмі важны. Для мяне гэта паказнік важных зменаў у нашай праваабарончай супольнасці. Таму што я дагэтуль бачу на побытавым узроўні і на прыватным узроўні, я не бачу гамафобіі. У праваабарончым сектары вось такой адкрытай гамафобіі я не бачыла. Напрыклад, так. Але мне не хапае, напрыклад, там, не ведаю, публічнасці альбо падтрымкі публічнай ввогуле ад дэмсілаў, напрыклад. Да? Зараз нешта мяняецца, зараз ёсць трошку рухі ў гэты кон, да, дзякуючы калежанкам, зноў-такі не калегам, калежанкам, якія з'яўляюцца удзельніцамі гэтага палітычнага ўсяго двіжу, да, то бок жанчынам, якія пайшлі ў палітыку, вось дзякуючы ім нешта мяняецца. Вось, але агулам, за 4,5 гады я не бачыла вось на ўзроўні, там, не ведаю, дэмсіл, кабінета, офіса, КР даволі там моцнай падтрымкі правоў жанчын альбо ЛГБТК. Гэта, безумоўна, не абясцэньвае тое, што было зроблена, і ўсе тыя там допісы альбо выказванні, якія былі, безумоўна, так добра, што яны ёсць, але калі ёсць ціск на нейкую групу людзей, напрыклад, не ведаю, на групу людзей, там, вось НДА-сектар, альбо там, не ведаю, айцішны, памятаеш, был, то хваля, калі айцішнікаў усіх бралі, потым хваля, калі там па медыкам пайшлі, па псіхалагіням, да, пра гэта неяк казалі, а пра ЛГБТК, дарэчы, у верасні дакладна я памятаю, што прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы Воля Зазулінская сказала, што так, там, неяк выказалася, прынамсі. Але, я не чула гэтага так адкрыта ад іншых, на жаль. Я ўжо не кажу ад мужчын у палітыцы. Таму, мне гэтага не хапае, але гэта не тое, што там, тое, над чым там трэба прям гараваць, проста працуем далей. Ты не раз узгадывала сваю жонку, і вы з ёй записываеце падкаст. Самы час прарэкламаваць свой падкаст праз гэты падкаст. І наадварот, можа быць, як захочаце. Можаш распавесці пра свой падкаст? Так, слухай, падкаст, шчыра кажучы, гэта такое паспрабаваць нешта іншае. Вось я кажу, мне трошку шкада, што столькі адбылося ўсяго, што я нават не магу... Мне здаецца, што я раней бы радавалася нейкім сваім там дзеянням больш, чым зараз. А зараз для мяне такой, запісуем падкаст. Гэта цікавы досвед. У нас была ідэя даўно. Жонка моя любіць любіцельніца неймінгаў класных. Яна прыдумала некалі базар з базар. Я рабіла такія прамыя эфіры ў інстаграме з жанчынамі, з беларускамі. У меня была мэта зрабіць 100, я зрабіла, мне здаецца, 56-57, і ў нейкі момант яна стала так неяк неактуальна для мяне. І плюс была арганізацыя марафона, і я это ўсё закінула, і так не вярнулася. Цяпер я гляджу і разумею, што не, я ўжо хачу ютубчык, а не інстаграм, значыць, прамы эфір. Вось. І таксама яна прыдумала вось неймінг «Хто зверху». Гэта не унікальны неймінг, аказваецца, такая перадача была ва ўкраіне. Это франшиза «Битвы полов». Мабыць, линолеум с ламинатом боролись, что не знаю. Это такая шутка. Карацей, да, была такая назва, але мы вырашылі не адступаць, і сказаўшы пра гэта ўслых у падкасці, што там, да, мы не першыя такія. Тым не менш, мы вырашылі так назваць, таму што гэта вельмі важна, такі, канешне, з прыцягненнем увагі. Усе адразу думаюць пра позы в сексе, па пытанням, але пытанне насамрэч пра тое, да, хто зверху, што ў нас з іерархіяй, што ў нас вось гэтымі ралямі, мадэлямі, канструктамі сацыяльнымі, таму што насамрэч даўным-даўно ўжо ўсё паламалася, і ўсё не так, як ёсць, а мы дагэтуль, у тым ліку ў Жэневе, чуем ад прадстаўніц з Беларусі пра традыцыйную сям'ю, традыцыйныя каштоўнасці, крэпкая сям'я – гэта мужчына, жанчына і дзеці, а калі мужчына, жанчына без дзяцей – гэта не крэпкая сям'я, альбо калі дзве жанчыны – гэта не крэпкая, а калі гэта соло-мацярынства, якіх, дарэчы, у Беларусі вельмі шмат, таму што разводаў больш, чым бракаў.
а аліменты пры гэтым не выплочваюцца. Гэта таксама статыстыка, яна адкрытая. Тым не менш, як бы пазіцыянуецца дагэтуль вось гэта традыцыйная сям'я, да, дзе мужчына глава сям'і, хаця яны сказалі, што, дарэчы, таксама, што мы не прапагандзіруем, што мужчына глава сям'і. Тым не менш, это ўсё працягвае быць у падручніках, у рэклямах, у перадачах, у тым, як выглядаюць, там, не ведаю, вядучыя, ну, нормы вось гэтыя сацыяльныя, да, як выглядаюць, як павінна выглядаць сям'я, у гэтых традыцыях вяселляў і гэтак далей. У вось гэтай культуры падтрымліваючай стасункаў ну, там, бацькоў маладых, да, з імі, вось гэтыя ўсе анекдоты, дарэчы, ведаеш, чаму вельмі шмат ёсць анекдотаў пра цешчу, ну, вельмі шмат, там, цешча, ты тут і сё, і няма анекдотаў пра свекроў, ведаеш, чаму? Таму што гэта не смешна. І вось гэта ўсё, разумееш, нават я зараз, на жаль, падтрымліваю гэты стэрэатып, але насамрэч нічога не робіцца, каб паглядзець праўдзе ў вочы, да, і каб мяняць нейкія наратывы, каб мяняць наратывы, што, ну, мяне вельмі радуе апошнім часам заўважаць, як, напрыклад, наадварот, паміж свякроўкай і нявесткай добрыя стасункі пачынаюцца, да. То бок ужо ўсё мяняецца, а мы па-ранейшаму талдычым адно і тое ж. Па-ранейшаму на рэклямцы будзе на білбордзе абавязкова сям'я, дык яшчэ не проста сям'я, а яшчэ спрабую пісаць у яе мужчына, жанчына і абавязкова хлопчыка, дзяўчынка. Вось дзве дзяўчынкі, дзе два хлопчыкі не тое, не ідэальная сям'я. Вось дзяўчынка і хлопчык, тады проста будзе супер. Дагэтуль ёсць такое разуменне, як і на гэты кручок вельмі шмат жанчын трапляе як псіхалагічнае бясплоддзе, таму што калі ты выходзіш замуж, калі людзі жэняцца, абавязкова павінны вось прям заўтра дзеці нарадзіцца. Калі не нарадзіліся, з жанчынай нешта не так. І у мой час маім дзецям ужо будзе хутка 14-16, калі я яшчэ выйшла замуж, толькі з-за таго, што мы з татай дзяцей вырашылі, што я закончу акадэмію, а потым мы будзем нараджаць дзяцей, каб не браць акадэмічны адпачынак, каб не расцягваць. Атрымалася, што там мы ажаніліся ў 2005 годзе, халера забыла. Ну, бо мы развяліся ўжо. Карацей, памятаю, конечно, у 2005 годзе мы ажаніліся, а першая дачка нарадзілася ў 2009. І вось толькі таму што мы ажаніліся, я была на 3-м курсе акадэміі, то бок я скончыла акадэмію і потым зацяжарыла, потым пакуль нарадзілася дачка. Толькі з-за гэтага, напрыклад, пасля нейкага часу я даведалася, што, аказваецца, па меркаванню радні таты дзяцей я была бесплоднай, і я лячылась. Таму у нас не было дзяцей. Ну, сэр'я. І вось гэтыя ўсе канструкты сацыяльныя, яны ціснуць, яны працягваюць быць. Вось, напрыклад, у першым выпуску падкаста мы таксама падымалі тэму увогуле адсутнасці рамантычных стасункаў. А рэпрэзентацыі такіх людзей увогуле няма. Ты не ўбачыш, не ведаю, галоўнага героя альбо гераіню мульціка, кіно, там, перадачы без рамантычнай лініі. Ну, ўсё пабудавана толькі на вось гэтай рамантычнай лініі, што ва ўсіх павінен быць партнер ці партнерка. Вось без гэта, нават калі ты ЛГБТК, у цябе таксама павінен быць партнер ці партнерка. Ну, типа, вось адной нельга проста быць. Тут пытанне, ну, і зноў, да, не хочаш, а нельга. Таму мы хацелі якраз такі вось гэтым падкастам паказаць рознасць. Мне здаецца, увогуле рознасць, я нават пачынаю усміхацца. Мне здаецца, рознасць гэта тое, што робіць наш свет лепшым, гэта тое, што развівае, безумоўна, гэта тое, што дазваляе большай колькасці людзей адчуваць сябе як бы ўключанымі ў гэты сусвет увогуле, у гэты свет. І падкаст прызваны якраз паказаць вось гэтую рознасць. Мы клічам як пары, напрыклад, каб паказаць, як яно вось у нас там мужчына, глава сям'і, а мы клічам пары, дзе мужчына абсалютна спакойна кажа: не, вось яна, хай, калі ласачка, мне як бы окей, да? Альбо мы таксама клічам экспертаў-экспертак. Вось у нас быў другі выпуск вельмі класны, там сям'я, псіхолог-псіхалагіня, і было вельмі цікава з імі паразмаўляць, ну, беларуская сям'я, вельмі цікава было з імі паразмаўляць пра стасункі з пункту гледжання псіхалогіі у тым ліку. І вось у хуткім часе мы таксама запісваем яшчэ некалькі выпускаў з экспертамі, эксперткамі ў розных сферах, менавіта з пункту гледжання стасункаў. Каб паказаць, наколькі зараз усё памянялася і наколькі нармальна не ўпісвацца ў гэтыя нормы, наколькі нармальна быць іншымі, мець іншыя стасункі, камунікаваць, а калі камунікаваць паміж сабой, дамаўляцца, то можа аказацца зусім не тая вось эта структура, якую нам паказваюць дагэтуль. Таму гэта падкаст, ён называецца «Хто зверху» альбо «Хто зверху», там спецыяльны такі лагатыпчык, каб і так чыталася. Вось, яго можна паслухаць на сайце Беларусь FM, яго можна паслухаць таксама в Apple Music, в Spotify, там яшчэ недзе.
Ну і у нас вось пачатак такі, што 10 выпускаў будзе, пакуль што выйшла 3. Далей паглядзім, таму што, шчыра кажучы, мне не хапае візуалу. Мне хочацца госці настолькі цудоўныя. Апошні у нас былі Юлія і Жэня Канаплёв-Ледзік, і пачалося з таго, што Жэня выстаўляў святло. Гэта аўдыёпадкаст, але паколькі запіс адбываецца ў студыі, дзе можна зрабіць яшчэ і відэа, ён ўсё-такі выкарыстаў гэтыя ўсе лямпы, і ён выстаўляў доўга святло, каб было прыгожа нам сядзець і глядзець. І я подумала, мне не хапае ўсё-такі вось відэа, таму што эмоцыі, тое, як людзі выглядаюць, калі яны кажуць, таксама вельмі важна, таму адкрыты да супрацы, і ў прынцыпе пасля гэтых 10 выпускаў разглядаем магчымасць зрабіць ўсё-такі YouTube-канал. А апошняе пытанне такое, што я не спытала, што б ты хацела яшчэ дадаць? Абажаю гэта пытанне. Ведаеш чаму? Таму што нават калі б ты зараз не яго задала, я б все роўно сказала тое, што я не сказала. Гэта такая вось моя... Да, ёсць у меня такая фішка. Я б хацела ўсё-такі падняць, хоць там не надта глыбока, таму што тут неяк, мне здаецца, траўматычна, але ўсё-такі тэму харасмента. Таму што год назад, калі я запусціла хэштэг «Хопіць гвалціць», ён стаў такім беларускім мету. Пісала вельмі шмат жанчын і, дарэчы, мужчын. І я, дарэчы, нядаўна толькі адкрыла зноў гэты хэштэг і убачыла, што там шмат болей пастоў, у тым ліку і ад мужчын ёсць. Ну, і гэта вельмі балюча. Першы час то ўвогуле было, страшна, больна, таму што гэта былі ўсе людзі, якіх я ведаю асабіста. І даведвацца пра іх, а я ўжо не кажу пра тое, колькі я даведалася офлайн, што мне расказвалі асабіста, тое, што не маглі людзі агучваць публічна, там пісаць. Вось, аж холодна становіцца. І потым пачаліся гісторыі пра харасмент. І вось гэта вось было таксама для мяне такім трошку дзіўным, тому што у мяне была нейкая ўсё-такі ілюзія, што калі мы ўжо так громка кажам пра дэмакратыю, калі мы вось уже нават з'ехалі ў дэмакратычныя краіны, да, то бок можам нават яшчэ нешта падгледзець, а як бы мы ж людзі, якія гадаваліся там, і мы гэта ўсё ўпіталі з сабой, таму мы кажам, што выехалі ў міграцыю не толькі мы, але праблема хатняга гвалту выехала, і праблема сексуалізаванага гвалту, і праблема харасменту. Харасменту менавіта ў шырокім сэнсе, не толькі сексуалізаванага, так? То бок ёсць, давай так, па-простаму, каб было зразумела, харасмент – гэта дамаганне. Альбо гэта карыстанне вось гэтай іерархічнай структурай. То бок, калі я магу дазволіць сабе прымусіць некага рабіць там дадатковую працу альбо яшчэ нешта толькі таму, што я іерархічна вышэй, гэта таксама харасмент, і гэта таксама неправільна. І вось калі пашлі такія гісторыі, гэта стала зусім страшна, таму што я зразумела, што мы ў гэтым вельмі моцна пагразлі, і я ведаю шмат імён, я не буду іх называць, гэта моя прынцыповая пазіцыя, таму што як бы і так я стала крайняй. Не, называць павінны, на жаль, ўсё-такі людзі, якія ў гэтым удзельнічаюць, тыя, хто пацярпелі, альбо тыя, хто ведае, але ніяк не я буду тут называць імёны, так? Але мне было прыкра даведацца пра вялікую колькасць мужчын таго, чаго я б не хацела ведаць, пра сексуалізаваныя дамагальніцтвы, пра, не ведаю, пра заляцанне альбо секс з тымі, каму дапамагаюць, а гэта вельмі ўразлівая група, гэта былыя палізняволеныя, гэта жанчыны, якія беглі з Беларусі. Я памятаю сябе ў момант, калі мы толькі пераехалі, калі мы зразумелі, што гэта надоўга. Я памятаю сябе ў момант пераезду з Украіны ў Польшчу. Гэта вельмі ўразлівы стан, і табе вельмі, усім вельмі патрэбна падтрымка ў гэты момант. І з гэтай падтрымкай яшчэ на блюдзішцы, як бы, прабачце, чэлес прапаноўваць, гэта для мяне проста такі зашквар, што я не магу дагэтуль зразумець, як гэта магчыма. І гэта існуе, і я ведаю, што гэта вельмі брыдка, і не хочацца гэта слухаць, і хочацца зрабіць усё, каб я замаўчала, але, пра гэта варта гаварыць, таму што пакуль мы не будзем пра гэта гаварыць, не будзе мяняцца. Вось, але каб не было такое, ведаеш, каб не заканчваць на тым, што ўсё прапала, ўсё жахліва, ўсё-такі я б лепей фокусавала увагу на тым, што можна зрабіць, таму што я разумею, што таксама сказаць жанчыне: «Хэй, устань, скажы не», як бы, калі ты ва ўразлівым стане, калі ты з дзіцёнкам без аліментаў у эміграцыі, і у цябе няма мовы краіны, у якой ты жывеш, то ты будзеш трымацца за сваю працу на той мове, на якой ты валодаеш, так, на беларускай ці рускай. То бок, я цябе як бы не так шмат манёўру сказаць, што, ребята, а чо это, как бы, мне заробак у 4 разы ніжэй, чым у вас? А чаму нелегальны заробак? Таму што калі я заплачу з гэтага яшчэ падаткі, то мне ўвогуле нічога не застанецца.
ну типа я разумею жанчын, чаму яны не кажуць. Вось, але я лічу, што пра гэта трэба гаварыць і пра тое, што можна зрабіць, это падтрымліваць жанчын. Гэта не перастаць пакрываць. Ты не паверыш, але шмат калі інтэрв'ю было на гэтай тэмы, ўсё. Людзі кажуць адны і тыя ж прозвішчы вакол. Усе называюць адны і тыя ж прозвішчы. Я не называю іх, мне кажуць, Наста, праўда пра таго. Я кажу, я не буду казаць, ці праўда, але проста звярніце увагу, што вы самі называеце адны і тыя ж прозвішчы. То бок большасць людзей ведае і ўсе маўчаць. І ўсе чакаюць, што гэта скажу я там ці што. Таксама я не буду скрываць, што мне пісалі ў тым ліку гэтыя мужчыны і ў тым ліку мне прапановалі сустрэцца ў суде. Я безумоўна за, калі ласка, давайте сустрэнемся ў суде. Мне таксама не раз была такая сітуацыя, калі мне пішуць мужчыны за падтрымкай, але па факту гэта з'яўляецца інфармацыйным абслугоўваннем. Раскажы мне, што гэта і у чым я не маю рацыю, і дакажы мне, што я не маю рацыю. І глядзі, я ўсё-такі харошы. І добра, што я ў нейкі момант уцяміла, што адбываецца, перастала вось гэтай інфармацыйнай абслугай займацца і пераконваць чалавека, што гэта ўсё-такі не окей, тое, што ты робіш, хаця ты сам ведаеш, што гэта не окей, ты проста мяне зараз спрабуеш пераканаць у тым, што я не маю рацыю. Вось, таму, што я планую рабіць, это такі вось план на год. Калі ў былым годзе мне была мэта ўсё-такі апублічыць неяк вось эту праблему харасмента, яе вельмі цудоўна, вельмі хутка скрылі, таму што нават па такім прыкметам я з прававой ініцыятывай я ўдзельнічала ў стварэнні даклада па ціску на ЛГБТК супольнасць у верасні, і я піарыла гэты даклад і пра гэта напісала вельмі шмат медыяў. Ну і дзякуй вялікі. Я камунікую з медыяй, я з імі супрацоўнічаю, я ўдзячна насамрэч медыі, безумоўна, за працу. Вось, і пры гэтым у лістападзе, калі я таксама з прававой ініцыятывы мы зрабілі вось гэты даклад па харасменту, была таксама прэс-канферэнцыя, на якую не прыйшлі мужчыны. Медыа, нават тыя, якія былі абсалютна на ўсіх прэс-канферэнцыях, якія я асабіста арганізоўвала за апошнія 2 гады, але вось на гэта іх не было. І пра гэта амаль што ніхто не напісаў. І я ў той момант, я шчыра скажу, я разгубілася, таму што я разумею, што это балючая тэма з усіх бакоў і як бы нібыта, а што рабіць? Таму на гэты год у мяне план такі, што я хачу знайсці, куды жанчыны могуць звяртацца. Я ведаю, што ў Польшчы ёсць народовая інспекцыя працы, мне падказалі, але мала сказаць і мала даць кантакт. Я хачу туды схадзіць, я хачу спытаць канкрэтныя кейсы ў канкрэтных кейсах, ці можна да іх звяртацца, што яны могуць зрабіць, як яны могуць абараніць. Таксама я хачу рабіць карту, мапу такую вялікую, гэта моя мэта там на бліжэйшыя гады, гэта мапа арганізацыі, якія дапамагаюць жанчынам у сітуацыі хатняга гвалту, сексуалізаванага гвалту, харасменту, у ідэале у большасці краін, у якіх зараз жывуць беларускі. Ну, гэта вельмі шмат краін, безумоўна, я пачну з Польшчы і Літвы, таму што там больш за ўсё беларусак, але я буду шукаць, і я ведаю, што ёсць беларускі, якія самі такое робяць па краінах, дзе яны жывуць, і вось з імі камунікаваць, каб гэтую всю інфармацыю сабраць на адну вялікую мапу. Вось якраз такі ёсць таксама папярэдняя дамова з адной з праваабарончых арганізацый, што яны гатовыя гэтым заняцца таксама і размесціць сябе на сайце, каб жанчына магла ткнуць на мапе краіну і паглядзець, дзе ў гэтай краіне, у якім горадзе, якія ёсць арганізацыі, куды яна можа звярнуцца. То бок даць мажлівасць, калі няма рэсурсаў разбірацца ў гэтым, няма рэсурсаў гэта мяняць, гэта таксама нармальна, на жаль. Ну, таму што нам трэба найперш выжыць, да, і калі жанчына прымае рашэнне нічога не рабіць з той сітуацыі, якой яна ёсць, гэта таксама, ну, трэба прыняць. Але ёсць жанчыны, якія хочуць гэта мяняць, і яны проста не ведаюць інструментаў. Я хачу даць гэтыя інструменты. І таксама, безумоўна, я хачу рабіць нейкія падтрымліваючыя імпрэзы. Я прынцыпова не хачу казаць адукацыю, таму што мне здаецца, слова адукацыя ўжо ва ўсіх такі ком у горле ад гэтай адукацыі, колькі можна нас адукоўваць усіх. Але я хачу даць магчымасць жанчынам мець падтрымку на ўзроўні камунікацыі, на ўзроўні нейкіх сустрэч, на ўзроўні нефармальных сустрэч абсалютна на іншыя тэмы. Я вельмі мару зрабіць нейкі такі серыю імпрэзаў. На жаль, калі мы кажам пра офлайн, гэта безумоўна Варшава, бо я тут фізічна, але мажліва это далей распаўзецца таксама. Але я хачу зрабіць такія імпрэзы пра, ведаеш, не ведаю, паляпіць кераміку, павыліваць свечы, павышываць крыжыкам, абсалютна розныя тэмы, каб тыя актывісткі, якія ўжо выгаралі, прыйшлі, маглі парабіць нешта рукамі і проста адпачнуць, а жанчыны, якія не датычныя да НТА-сектара, і на іх трэба выходзіць, таму што мы ўсе варымся ў сваёй бурбалцы, да, і мы бачым гэту несправядлівасць і не заўсёды можам змяніць, а жанчыны па-за бурбалкай НДА. Адна з жанчын пасля таго, як яе збілі, размаўляючы са мной, прасіла ў мяне прабачэння. Вось я хачу, каб такога не было. Я хачу, каб людзі, жанчыны, якія не ведаюць, што такое правы жанчын, не ведаюць, што такое асертыўнасць, каб яны мелі магчымасць прыйсці, павышываць і паралельна пагаварыць і даведацца, што гэта не окей, што з гэтым можна нешта рабіць і што яна заўсёды будзе мець падтрымку. Ну, вось такая ў мяне маленькая, але не маленькая мэта на бліжэйшы час.
Дзякуй табе вялікі за размову і жадаю, каб усё атрымалася. Дзякуй вялікі табе за тое, што ты робіш, таму што я лічу, што гэта вельмі важна рабіць больш бачнымі, у тым ліку жанчын. Дзякуй. На гэтым наш выпуск падыходзіць да завяршэння. Буду ўдзячна за каментары і рэпосты, а таксама за падтрымку падкаста «Вясна прыйдзе» на Patreon. Спасылка будзе ў апісанні да гэтага выпуску. І чакайце новых нашых выпускаў падкаста «Вясна прыйдзе» новага сезона «Жанчыны ў праваабароне». Да пабачэння!